Так, ну слухай. Чэр'ер выпусцілі сваю новую мадэль Ардэнте, і наш замоўца хоча атрымаць яе. Але не простую канфігурацыю, якую можа набыць кожны, а гоначную, якую яны прывезлі на мясцовы трэк. Чакай крыху больш копаў, чым звычайна, і удачы. Ну що ж, я вас вітаю. Мяне дагэтуль клічуць Джексон, а гэта ў нас украсці за 60 секунд. У Бімэджы трэк. Вось такую машину мы сёння скрадаем. Гэта новая у нас машина з обновления 0.39. Вось, і так, значит, давай я приберу гэтую машину, и мы поедем. Так, ну что, погнали. Значит... Так, пачакай, я толькі кропку не поставлю, куды нам ехать. Вось зараз погнали. Вось зараз погнали, зараз у нас все готово. Вось. Что я могу сказать? У мяне... я уже записывал видео по 0.39, але яно не выйдзе. І яно не выйшло. І не выйдзе. Вось, бо... Ну, там ёсць чыннікі, чаму яно не выйшло. А каб гэта ведаць, ты можаш подписаться на мою ВКЛ-старонку, вось, таму... Заходь, не пошкодуешь. Тому вось так. Вось так. Загадзя кажу, прабачце, бо я даўно не гуляў у BeamNG, даўно не гуляў у гульні гоначныя з больш-менш рэалістычнай фізікай, таму вось так. І, дарэчы, у нас сёння ёсць дапаможны дадатак, які дапаможа нам разумець, калі мы уцякаем ад паліцыі, калі не. Вось, калі яна нас бачыць, калі не. Заўважыў я гэта насамрэч выпадкова. Вось. Як выпадкова? Ну, я тебе не скажу. Тыпу, вось. Дарэчы, тебе можа ўзнікнуць пытанне, а як так выйшла, што частка... Адкуль вось частка інтэрфейсу на беларускай? Чаму? Якім чынам? Так, давай, каб мы уцяклі, мы не будзем крыху... надто наперад праязджаць, крыху пачакаем. Дык вось, чаму частка інтэрфейсу на беларускай? Ты думаешь, я тебе скажу? Ну, слухай, давай для гэтага ты подпішешься на мою ВКЛ-старонку. Там вось якраз у нас усё ёсць на гэты по гэтаму пытанню. Таму заходь, не пашкадуеш, мы, дарэчы, прыехалі. Уяві сабе. З першага разу, так? Калі я не памыляюсь. Ну, як звычайна, бляха, як звычайна. Ну, добра, я тебе скажу нейкую праўду. Я намагаўся запісаць. Вось менавіта гэта сёння, але ў мяне не выйшла, яно выйшла надта доўгім. Таму, вось, таму прабачце, калі ў мяне ўжо каментароў проста не будзе. Так, ну добра, ну давай паспрабуем яшчэ раз тады. Давай тады паспрабуем яшчэ раз. Я ўжо запамятаў шлях да нашай кропкі, таму я думаю, мы можам без GPS. Мы можам без GPS. Гэта не праблема. Вось, дарэчы, калі ты не падпісаны дагэтуль на канал, што вельмі дзіўна насамрэч, бо ну не так шмат гульнявых беларускамоўных каналаў на YouTube. Ну і я лічу, што трэба падпісацца, тыпу, вось, ну, сапраўды, насамрэч. Я бы сам падпісаўся на нейкі гульнявы канал, калі б яшчэ штосьці знайшоў, акрамя таго, што ёсць ужо. Вось, таму, тыпу, чаму не падтрымліваць беларускамоўны змест неабходна. Калі не падабаецца мой канал, ну, падпішыся на штосьці іншае. Калі тебе, вядома, бяспечна
Вось, калі табе небяспечна, ну не подписывайся. Так само, слухай, калі ты подписаны, націскай падабайку. Я думаю, я зараз не увайду. Вось тут я ўжо не вайду. Вось так. Ну слухай, у гэтым ёсць плюсы. Мы паглядзелі на пашкоджанні у BeamNG, для чаго і была створана гэтая гульня. Таму добра, нічога, яшчэ раз праедзем. У нас дадатак з'явіўся, які нам будзе дапамагаць разумець пра наяўнасць копаў паблізу, таму, ух ты ж, гэта было блізка, слухай. Гэта было блізка. Вось, націскай падабайку, калі ласка. Так, подписывайся на канал, як я ўжо сказаў. Вось, прабач, што не было так доўга відэа. Нават калі я гэта фільмую, ужо прайшло, ну колькі, тыпу, больш месяца дакладна, а наколькі там больш, я ўжо не памятаю, ну тыпу, вельмі шмат часу прайшло, вельмі шмат. Таму прабач, ну, коп, ну ты разумееш, ён гэты трафік штурхнуў наперад і ўсё, і я ў яго ўрэзаўся. Я там мог паспрабаваць, вядома, ручным прайсці, з дапамогай ручнога, але я думаю, я б там усё роўна з-за таго, што ён штурхнуў трафік, я бы дупай урэзаўся. Там. Калі не 100%, то 90%. Так, добра, давай. Гэта у нас новая машина, дарэчы, я тебе ўжо казаў, не казаў? Я ж тебе што яшчэ не сказаў. Бляха, у нас новая графіка, як ты заўважыў. Ці не заўважыў? Ты заўважыў? Не, просто я не ведаю, як гэта будзе глядзецца на відэа. У гульне гэта прямо добра бачна, вось, і добра бачна гэта для майго працэсара, бо мой працэсар ужо не вывозіць. Відэакартка без праблем, а вось працэсар кажа ўжо ўсё, тыпу. Тут я ўжо не магу нічога рабіць, таму, бляха, ну не, там, тыпу, мабыць і быў шанец, але такі, вельмі маленькі. Вось. Карацей, BeamNG мне кажа: усё, твой працэсар лайно. Трэба будаваць штосьці новае. Паглядзім, мы што-небудзь, я думаю, мабыць, яшчэ аптымізацыя нейкая прыйдзе ў BeamNG зноўку. Бо зараз на мінімальных новых наладах прямо зусім дрэнна. Ну, то бок вось гэтыя мінімальныя налады, якія дадалі, новыя, на іх прямо зусім дрэнна. Той жа West Coast, ён у мяне надта лагае. Ён у мяне прямо... Там FPS, я не ведаю, напэўна 30 ад сілы. Так. Дзякуй, што ты мяне не пратараніў. Я гэта запамятаю. Так, там хтосьці ўнізе ці дзе? Я яго чуў дзесьці. Дзесьці дакладна не на дароге. Вось. Так, едзем наперад, слухай, і гэта, магчыма, наш другі праезд, на якім мы скончым відэа, бо, ведаеш, мне яшчэ субцітры да яго пісаць, да відэа. Таму, слухай, мы амаль што ўцяклі. Галоўна не ўрэзацца. Дзякуй, што тут такія... Нічога не бачна. Я думаю, частку відэа я вам зраблю крыху святлей, чым яно ёсць насамрэч на монтажы. Так,
Усё, мы уцяклі. Добра, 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 добра. Можна газ у падлогу і... Так, галоўнае нам вось тут зараз не ўрэзацца. Гэта было б вельмі... Вельмі не вельмі. Вельмі не вельмі, вось. Я спадзяюся, што ты ўжо націснуў падабайку, вось. Падпісаўся на канал, калі гэтага яшчэ не зрабіў. Вось. І таксама, вядома, таксама пакінуў каментар, бо, ну, ведаеш, гэта вельмі дапаможа майму каналу і цалкам беларускамоўнаму змесціву. Таму я тебе вялікі дзякуй за прагляд. Ну, усім удачы, усім па-па.